Заслужаны трэнер БССР, майстар спорту СССР, заснавальнік бадмінтона ў Брэсце. Гэта ўсё пра Віктара Алексеевича Конаха. У свой час ён выхаваў чэмпіёнак Савецкага Саюза ў парнай катэгорыі. Таму школа брэсцкага бадмінтону ў Беларусі вядомая. Напярэдадні еўрапейскіх гульняў ад Брэсцкай вобласці ў камандзе зборнай па бадмінтоне два чалавекі – Зайцева Олеся и Конах Алексей. Ребята показали наши, что могут играть и хотят играть. И я думаю, что все будет хорошо. И на смену Олесе Зайцевой, Алексею Конаху придут молодые спортсмены из Бреста. З кожным годам турнір набірае абароты. У гэтым годзе удзельнікаў значна больш у параўнанні з папярэднім, адзначаюць арганізатары. Основная цель – это популяризация, пропаганда здорового образа жизни, посмотреть уровень других участников из других стран, ну и сравнить, к чему дальше стремиться нашим детям. Удзел у міжнародным турніру ў Брэсце для Рушана Хабібуліна дэбютны і адразу са станоўчымі вынікамі. Узяў медаль за першае месца. Сначала начали мои друзья заниматься. Потом привела меня мама играть в бадминтон, но так не понравилось, начал играть. Таксама дебютовала на турниры и команда с Калуги. Мы решили с этого года выходить на международный уровень. И вот ближнее зарубежье это самый такой оптимальный вариант. На рахунку брастаўчанкі Паліны Кармалыс удзел у турнірах па бадмінтоне ў Польшы, Расіі, Латвіі, Эстонии. И на гэтым юная чэмпіёнка не збіраецца спыняцца. Бадминтоном может заниматься любой человек. Главное, чтобы было желание и стремление к победе. Менавіта гэта галоўнае ў поўнай меры прысутнічае ў кожным з удзельнікаў. Анастасія Кудзіч, Ганна Буйкевіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».